Аптымізацыя дарожнага руху. Радыё Віцебск рыхтуе прамую тэлефонную лінію з начальнікам абласной дзяржаўтаінспекцыі Михаилом Дядзічкіным. Дыялог адбудзецца ў радыёэфіры ў чацвер 22 лютага з 14 до 15 гадзін. Патэлефанаваць у студыю можна будзе па нумарах 549 500 і 549 600. Прапановы гараджан наконт паляпшэння арганізацыі дарожнага руху прымаюць і ў афіцыйных групах радыё Віцебску ў сацыяльных сетках. Пра тое, як ДАІ рэагуе на такія звароты, у матэрыяле нашай корэспандэнта Ольгі Шмаргун. Калектыўны зварот у абласную дзяржаўтаінспекцыю жыхары новабудоўлі з вуліцы Белабародова накіравалі ў канцы снежня. На дарозе з даволі інтэнсіўным рухам тут не было абазначанага пешаходнага пераходу. Спецыялісты ацанілі сітуацыю і дарожныя знакі выраслі ў лічаныя дні. У мікрараёне Білева на вуліцы 33-й арміі сітуацыя і ўвогуле склалася анекдатычная. Тут у некалькі шматпавярховак пераехалі на Васёлы, а іх вуліцу яшчэ не здалі ў эксплуатацыю. Ні разметкі, ні знакаў, ні тротуараў. У адказ на зварот жыхароў дзяржаўтаінспектары приняли радикальные меры. Было принято решение выдать предписание директору УКС города Витебска предприятия, осуществляющего застройку на данной улице, о разработке временной схемы организации дорожного движения и последующей ее реализации. В данный момент часть проезжей части на этой улице закрыта под строительство, по ней движение не осуществляется, все движение осуществляется по одной из частей. А вось мікрараён Тарны, наадварот, перанасычаны дарожнымі знакамі і разметкай. Праўда, усе яны не адпавядаюць нарматывам. Мясцовыя вуліцы ніколі не прымала ў эксплуатацыю дзяржаўтаінспекцыя. Жыхары з гэтым ужо звыкліся, а звярнуліся ў ДАІ за абсталяваннем на цэнтральнай вуліцы Зарэчнай дадатковага пешаходнага пераходу. Надзея Кірылаўна – вадзіцель з 40-гадовым стажам. Да інспектараў у яе мноства прапаноў. Автобусная остановка, переходить. Люди ведут детей в сад, детский, в школу. Дети на автобус бегут, люди, если увидят, что он идет. Где нам вот здесь вот переходить? Это надо вот туда идти или вот идти к старому Тарному? А магазин построить, тем более дети бегают теперь в магазин, отпускают детей. Это опасно. Просьба обґрунтаваная. Специалисты з месцічамі не стали спрачацца. Бяспека людей перш за ўсё. Суть вашего обращения понятно, все логично. Человеку должен быть обеспечен нормальный подход, главное безопасный. Такими згаворлівымі супрацоўнікі ДАІ бываюць не кожны раз, да і звароты гараджан не заўсёды апраўданыя. Прапановы, заўвагі і меркаванні па электроннай пошце абласная дзяржаўтаінспекцыя прымае пастаянна. З іх выбірае рацыянальныя. Для улучшения организации дорожного движения ГАИ-УД Витебского облсполкома в глобальной сети интернет заведена электронная почта под названием «Компетентный собеседник». Открытый диалог gmail.com, на которую жители и гости Витебской области могут направлять свои замечания и предложения по ее улучшению или оптимизации. Это касается повреждения дорожных знаков, отсутствия разметки, неправильно установленных знаков, либо вообще отсутствующих, по мнению населения, знаков. Кроме того, население может высказывать свое мнение по внедрению инновационных методов в дорожной инфраструктуре. Кіраўніцтва вобласці даручыла абласной дзяржаўтаінспекцыі яшчэ раз перагледзець абсталяванне вулічна-дарожнай сеткі, у прыватнасці апраўданасць устаноўкі дарожных знакаў. На гэтую тэму у эфіры радыё Віцебск з гараджанамі пагаворыць і начальнік абласной ДАІ Михаил Дядзічкін. Дыялог запланаваны на чацвер 22 лютага. Першыя паведамленні ў сацыяльных сетках пачалі паступаць. Паўдзельнічаць у аптымізацыі дарожнага руху можа кожны. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск.